Вітаем вас на YouTube-канале Хаба Новая Земля. Сегодня у нас у гостях Эльга Попова, письменница дзіцячых кніжак, такі разнастайны, шматгранны чалавек. Напісала шмат дзіцячых кніг, аповедаў і сама ж іх усе праілюстравала. Сёння пакажа нам свае ілюстрацыі, якім чынам яна іх стварае. Таксама выпусціла 2 кніжкі у калабарацыі з Маляванычам, таксама мы сёння іх паглядзелі. На сустрэчы пачытала свае казкі для дзетак. Як зрабіць казку, взяць якую-небудзь звычайную рэч, а далей як пойдзе. Вось прыкладам, колькі часу можна падаць з ложку? Ну, вось, напэўна, цэлую казку і можна. Таксама, колькі можна шукаць пад ложкам тапачак? Ну, вось яшчэ адну казку можна шукаць пад ложкам тапачак. А ўжо калі запраўляць коўдру пад коўдрнік, дык гэта можна, пэўна, цэлую аповесць напісаць, але я вмесцілася в адну казку. Будзе вось такая тры казачкі пра вось такія прыгоды шэранькага ваўчка і дзяўчынкі Соня. Як я пишу казки, то я ж их сама ілюструю. Выдавецтвам гэта звычайна падабаецца, бо не трэба мастака шукаць там ці яшчэ што. А з сабой у мяне ёсць, ну, вось «Мора ў горадзе», апошняя кніжачка, якая выходзіла. Вось, ну, плануецца, што ў наступным годзе будзе 1 ці 2 яшчэ кніжачкі новенькія. Вось адну я вам сёння пачытаю, якраз пакажу, як выглядае гатовы праект. І яшчэ над адной я зараз працую над ілюстрацыямі, ёсць папярэдняя дамова з выдавецтвам, якое ў ёй зацікаўленае, таму спадзяюся, што ў 25-м годзе можна будзе іх чакаць. Вось, гэта кніжачкі з Маляванычам, якія мы рабілі. Аўтар ён, ілюстратарка я. В снежні мусіць выйсці ўжо 3-я кніжачка з гэтай серыі. Як выглядае праект, калі ты ўмееш і пісаць, і маляваць? Вось так прыблізна я дасылаю выдавецтвы праекты. Гэта яшчэ не макет, бо ён яшчэ не прапрацаваны дызайнерам, рэдактарам, карэктарам. Карацей, гэта вось проста так, як я бачу кніжачку, ілюстрацыі, тэкст, а далей ўжо ідзе праца з выдавецтвам больш дакладная, каб зрабіць гэта все прыгожа. Увогуле, казкі прыдумляла я з самага дзяцінства. Пісаць першую пачала, можа, калі мне было год 12 ці 11, штосьці такое. Шытачку записывала. Шкада, што той шытачак дзесьці згубіўся. Цікава было б пачытаць, што там такое. Вось. А малявала яшчэ раней. У мяне адны з першых спамінаў з дзяцінства, гэта я дакладна ведаю, што мне яшчэ не было 3 год, бо гэта было в іншай краіне, дзе я нарадзілася. Як я пэндзлем вось штосьці малюю, і у мяне такі вось чысты кайф, і вось з гэтым кайфам я і жыву. То бок маляваць я ўвогуле ніколі не спынялася. Але мастацкай адукацыі ў мяне няма. Проста вось малюю. Ну, вучылася самастойна, проста самастойна, там праз інтэрнэт наведавала майстар-класы мастакоў, якія мне падабаюцца. Але менавіта атрымаць адукацыю неяк не давялося. Я не толькі ілюстрацыяй займаюся, яшчэ і жывапісам. Вось якраз такі гэтыя карцінкі, што зараз круціцца, гэта ўсё фота карцін. Якія вось, ну, ўжо сур'ёзны, там, палатно, алей, то бок такі нармальнага памеру. Калі кароткія казкі, то таксама часта яны прыходзяць ужо вслед за карцінай. Вось, ну, але часцей пішацца спачатку казка, потым ужо ілюстрацыя. Гэта зараз, гэта я стала больш разумнейшая, калі разумею, што прасцей спачатку напісаць, а потым намаляваць. Бо як жылі ў Беларусі, я ў млынах удзельнічала. Заўсёды вось падыходзілі людзі, казалі, вось ведаеце, у нас вось такая ваша карціна дома вісіць, вось такая. Ведаю дакладна, што некалькі карцін вісяць в кабінетах у псіхолагаў, бо псіхолагі вельмі іх любяць, гэтыя карціны. Адна, ведаю, вісіць у стаматолага в кабінеце.
Ну, мабуть, я, щиро кажучи, сама стоматологів боюся, але ну, картину віддала, і ми на гэтым развіталіся. Вось. А псіхолагі так вельмі любяць, кажуць, што гэтыя карціны тэрапеўтычныя. Яшчэ калі мы паштоўкі ў Менску выпускалі, і вось на тых жа ж самых млынах іх прадавалі, і падыходзілі, вось калі ўжо раз на 10 падышлі людзі з прыблізна аднолькавай фразай: «Я псіхолог, пакажыце вашы новыя паштоўкі, мне трэба дабраць для працы з кліентамі». Вось, мы нейкі момант задумаліся, што ну, прышпільна псіхолагам падабаецца. Я сама не маю ніякай псіхалагічнай адукацыі, вось, але 2 разы мяне яшчэ запрашалі ўдзельнічаць в псіхалагічных фестывалях з выставай і з чытанкамі. Вось казкі я чытала. Ну, гэта вось колькі карцін адначасова можна маляваць. Звычайна камфортна для мяне колькасць гэта 5-6 карцін адначасова, якімі я займаюся. Бо часцей за ўсё я працую з алеем, і ён тэхніка, якой я працую, яна патрабуе падсыхання паміж пластамі, таму вось я працавала крышачку, адклала, взяла наступны, вось так 5-6 штук. Рэкорд у мяне было адначасова 16. Это калі былі ўжо свае пачаты, яшчэ плюс замова ад галерэі прылецела, ім там трэба было яшчэ 6 штук дамаляваць. Колькі памяшчаецца ў майстэрню, столькі можна. Калі мы яшчэ жылі ў Беларусі, мы жылі, у нас быў свой дом, пабудавалі на хутары. Вось, і мы час ад часу праводзілі вечары казак, калі да нас даязджалі сябры, так. І мы ўвесь дзень гулялі, проста ўвечары распалівалі вогнішча, сядалі вакол і чыталі казкі. Звычайна проста вось, ну, прыносілі людзі свае любімыя казкі з кніжак. І адзін раз мы зрабілі марскую тэматыку. То бок трэба было прынесці казкі на марскую тэму. І штосьці я нічога такога, што прачытаць хацелася, не знайшла, і таму сама прыдумала. Вось, толькі тады гэта «Мора в горадзе» было, ну, вось на 3 староначкі, мабыць, на 4. Это ўжо потым я гэтую ідэю пашырыла, дадала там розных персанажаў, больш складаны сюжэт. Вось, само напісанне. Ну, «Мора в горадзе» не такі ўжо вялікі аб'ём, таму даволі хутка, там, можа, тыдзень які напісаць казку. Вось, больш потым яе правіць, вычытваць, гэта ўжо дольш часу займае. Тым больш, што любому твору трэба адляжацца яшчэ, каб ты яго на свежыя мазгі прачытаў, бо там столькі всего знаходзіш, чаго паправіць варта. Вось, а ілюстрацыі да яго я малявала пару месяцаў. Дамовіліся мы на выданне восені, договор падпісалі взімку, выйшла пры пачатку лета. Вось так, то бок само выданне можа расцягнуцца, выдаванне кніжкі можа расцягнуцца 10 на год. Ну, вось таго ж «Снежнага паня» я ўжо 2 гады чакаю, як ён в конкурсе перамог. Вось, все сяжу і чакаю, калі ён там выйдзе. То бок, на жаль, вось менавіта выдаць гэта справа не такая хуткая, як хацелось бы. Хаця вось з Маляванычам я не ведаю, гэта просто всі рэкорды б'юцца, бо вось я ілюстрацыі звычайна да месяца раблю пад гэты, там не так шмат разваротаў, не так складана. То бок ілюстрацыі да Маляваныча я звычайна спраўляюся за 2, 3, 4 тыдні максімум. Вось, і выдаюць яго хутка, то бок рэальна вось ад пачатку працы над кніжкай да выдання 10-2-3 месяцы. Гэта вельмі хутка, ну вельмі хутка. Ну, я насамрэч для дарослых яшчэ не выдавала, але вельмі хачу, вось гэта якраз, што я вам раю пачытаць. На сайце «Калі космас быў белым» я вельмі хачу яе выпусціць для дарослых якраз. Сайт, вось там на календарыках ззаду ёсць QR-коды. Вось на сайце можна паглядзець, пачытаць. І ёсць яшчэ ў мяне в Telegram-блог такі, у якім я 10 раз, 2 на тыдзень штосьці цікавенькае, калі не забываюсь. І сайт і блог завецца «Казкі басаногай душы».